Я вырашыла паказаць вам яшчэ адзін спосаб, як можна звіць вяровачку. Гэтым разам вось на такім простым самаробным інструменце. Узялі вось такое колца, падзеленае на 8 сектараў з дзірачкай пасярэдзіне, узялі 7 нітак, 8 тут, 7 тут. Вузельчык працягнулі сюды, у сярэдзінку, а нітачкі размяркоўваем раўнамерна па вось гэтых нашых сектарах. Зараз трэба замацаваць у прорезях нашыя нітачкі. У прынцыпе, ад таго, як мы заправім нітачкі ў наш імправізаваны ткацкі станочак, так будзе фарміравацца малюнак. І бачыце, заўсёды ў нас адзін сектар вольны. Яго мы трымаем павернутым да сябе. Адлічваем ад яго трэцюю нітачку і перакладаем на свабодны сектар. Пасля гэтага па часавой стрэлцы паварочваем ізноў свабодным сектарам да сябе. Ізноў трэцюю нітачку, ізноў яе сюды павярнулі. І так круцім і фарміруем матузок, вяровачку. Вось такое ў нас атрымліваецца прыгожае вітое пляценне. Гатовы матузочак трымаем з таго боку пальцам, асабліва калі вы выразалі даволі вялікую дзірачку, бо вось ад гэтага нацяжэння нашага залежыць, наколькі акуратненька фарміруецца наш шнурочак, наш матузок. Калі матузок ужо дасягнуў патрэбнай нам даўжыні, то заканчваем работу так. Проста дастаём усе нітачкі з мацаванняў і завязваем самым простым вузельчыкам. Вось стараемся, каб ён быў бліжэй да канца, каб не было вольнага. Падцягваем вось так. І лішнія хвосцікі абрэзваем нажнічкамі. Матузочкі, сплеценыя з большай колькасці ніткаў, атрымліваюцца больш дэкаратыўныя. І іх можна таксама выкарыстаць альбо як дэкаратыўны элемент вось тут для завязвання кашулькі, альбо на каптурыку для фіксацыі, ну альбо дзе заўгодна. Як бы і трымаць ён будзе мацней, бо ў яго больш нітак, ён больш трывалы. Ну, а самае простае і, напэўна, сучаснае выкарыстанне такога матузочка – гэта зрабіць яго бранзалецік і насіць на руцэ як абярэг.